Ого! Оказывается, тут столькі ўсяго! Зараз усё падрабязна разгледжу. Добрый вечер усім. Ой-ой-очки, что это? Ой, не што, а хто? Гэта я. Топа? Вядома, няўжо мяне складана пазнаць? Ты засел, Топа? Не хвалюйся, зараз я тебе допомогу. Ой, Топа, ой, Топочка, ой. Янка, ты што нарабіла? Як что? Выратовала тебе? А я гэтага не прасіў. Я думала, ты засел. Нічога я не засеў. У мяне вельмі важная справа. Заплечнику? Менавіта. Я зразумела. Ты вырашыў без дазволу адправіцца ў падарожжа з кімсьці з дарослых. Таму хацеў уціснуцца ў заплечнік. Прабач, Топа. Давай я табе дапамагу. Стоп! Яна, не трэба мне дапамагаць. І ні ў якое падарожжа я не збіраюся. Нічога не разумею. Тады што ты рабіў у заплечніку? Шукаў. Што шукаў? Ой, да я недзе кола ад машынкі згубіў. Думаеш, у заплечніку? Ну, я машынку з сабой браў і насіў, магчыма, у ім. Вось і падумаў, што кола тут. Ну ты дзівак, Топа. Навошта з галавой у заплечнік лезці? Ой, а як мне кола адшукаць? Ды трэба проста вытрасці з яго ўсё. Тады кола адшукаецца. Не, так рабіць не трэба. А я кажу, трэба. Ай! І твае пушыкі скончацца ў адзін момант. Глядзі. Янка! Не! Ой-ой-очки. А я цябе, Яначка, папярэджваў. Я ж ведаў, што ў цябе у заплечніку такое. Я ведаў, таму і ныраў у яго. Топа, а гэта што? Дзе? Вось. А гэта нейкае запрашэнне. Нейкае, кажаш? Гэта запрашэнне ў цырк, якое некалькі тыдняў таму знікла. Мы тады прадстаўленне прапусцілі, бо яно так і не адшукалася. Ай-ёечкі! Нешта прыпамінаю. Я тады вельмі хваляваўся, каб на запрашэнне не забыцца, і паклаў яго у заплечнік. А потым усё ж забыўся. Ну, Топа. Ой, цукерачка. Не еш яе. Чаму? Таму, што яна дакладна сапсавалася, бо невядома колькі тут валялася. О! Шкарпетачка! А яна тут што робіць? Не ведаю. Але добра, што знайшлася. Цяпер трэба ўспомніць, куды я закінуў другую з гэтай пары. Тут, здаецца, яе няма. А сколькі шкла табе навошта? Ды яны ад чагосьці адбіліся. А я думаў, іх прыклеіць. Ну, Топа. Добрый вечер, гуделки-гляделки мои любые. А что это за кавардак такі? Салют. Прывітанне, Надзейка. Не паверыш, Надзеечка, усе гэтыя рэчы былі ў Топы, у заплечніку. Ён у мяне вельмі змяшчальны. Заплечнік сапраўды выдатны, Топачка. Але лічы, што ён ужо не твой.
А чый? А я не ведаю, але ўпэўнена, што ён ужо шукае новага гаспадара ці гаспадыню. А чаму ты так вырашыла, Надзейка? Ой, Топачка, а таму, што я добра ведаю казку Карнея Чуковскага «Фядорына гора». О, і я выдатна яе памятаю. Там ад неахайнай жанчыны збег посуд. І стол. І нават самавар. І кубкі пабеглі, і шклянкі. Толькі прусы ў хаце ў бабкі. О, гора, Фядоры, гора! І ты, Надзейка, хочаш сказаць, што мой заплечнік таксама ад мяне збяжыць? Ой, Топачка, я ў гэтым упэўнена. Навошта яму такі неахайны гаспадар? Не, я не згодны! Глядзі, Топа, каб ад цябе і іншыя рэчы не ўцяклі. Напрыклад, ложак, які ты не вельмі любіш прыбіраць. Так, дзяўчынкі, хопіць мяне палохаць. Я ўсё зразумеў. І што ты зразумеў, Топачка? Што за сваімі рэчамі трэба сачыць і трымаць іх у парадку. Нарэшце. Зараз я разбяруся з тым, што было у заплечніку. Выкіну смецце, а рэчы, якім тут быць не трэба, раскладу па месцах. Гэта правільнае рашэнне, Топачка. Так, а потым збегаю пагляджу, ці заслаў я сёння ложа. Топа, дык хутка ўжо спаць класціся. Нічога, мне не складана. Так, дзяўчынкі, не перашкаджайце, мне трэба працаваць. Так, гэта смецце, гэта так сама. Во, Надзейка, як ты Топа напалохала. Ды гэта ж не я, а павучальная казка пра Фядору. А ты лічыш, рэчы на самой справе могуць збегчы ад неахайнага гаспадара? Гэта сюды. Я лічу, што могуць, таму нікому не раю гэта правяраць, каб аднойчы не застацца ў пустым пакойчыку. Ура! Топа, ты так радуйся таму, што скончыў парадак наводзіць. Не толькі, як я і думаў, кола ад машынкі было ў заплечніку, і я яго адшукаў. А разам з тым і парадак навёў. Цяпер усе свае рэчы буду трымаць у парадку. Як здорава, Топачка. Ой, дзяўчынкі, вы пакуль уключаеце мульцік, А ты? а я збегаю пагляджу, што ў мяне ў пакойчыку, і хуценька вярнуся. А вы, маленькія, навялі парадак у сваіх пакойчыках? Вось і малайцы. Тады давайце глядзець мультфільм. Дзяўчынкі, прапаную зазірнуць у мой пакойчык. У мяне там такі парадак. Абавязкова, Топачка. Значыць, мы ў пакой да Топы, а потым мыць тварыкі, чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. І вы, сябры, рыхтуйцеся да сну. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мы
гаражі, спять машини у гаражі. Ти так само каля мами, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.